Мы сядаем на адзін з самых першых трамваяў і едзем на вакзал. Ранішні Даўгавпіл спакойны, нядзельны спакойны ўдвая. Усё ж мы не сталі даязджаць да вакзала, а вырашылі выйсці ў цэнтры, каб у апошні раз прайсціся па Рыгас і Ела. Балазе час нам дазваляў гэта зрабіць. Чыгуначны вакзал у Даўгавпілсе спакойны. Ранішні вакзал у нядзелю спакойны ўдвая. Цягнік на Рыгу ўжо стаіць на сваім шляху. Апошняе мненне ў сталіцы Латгаліі напоўнены смуткам. Яна зразумела, ужо паспелі полюбіць гэты горад. Але час не чакае, трэба рухацца далей. Заходзім у цягнік і зноў дзівімся ўнутранай на скрыпцы вагона. А ну да, чаго тут здзіўляцца? Рыжскі вагонабудаўнічы завод грымеў на ўвесь Савецкі Саюз. Усё на ўзроўні, на еўрапейскім узроўні. Сядаем ямчэй, трымаем шлях на захад. У сталіцу Латвіі горад Рыга. Тры гадзіны ў такім цягніку пралятаюць даволі хутка. Як прабавіць час, выбірайце самі. Хочаце спіце, хочаце глядзіце тэлевізор на латышскай мове, а хочаце глядзіце, дакладней атрымлівайце асалоду ад латвійскай прыроды. У нас атрымалася ўсяго патроху. Цікава, што па-латышску Рыга гучыць як Ріга. Яшчэ адзін цікавы факт. Ва ўсёй Латвіі жыве менш насельніцтва, чым у адным Мінску. А цяпер паразважайце, наколькі Рыга менш, асабліва па плошчы Мінска. А цяпер яшчэ адзін факт. Рыга – самы вялікі горад пры Балтыцы па колькасці насельніцтва. Зрэшты, нас як турыстаў мала цікавіць і колькасць насельніцтва і плошча Рыгі. Для вандроўца галоўная старая Рыга, а яна не такая вялікая, ну і Даўгава, вядома. Тут заходняя дзімна проста цудоўная. Нам вельмі спадабаўся вантавы мост. А які надзвычайны выгляд з яго на старую Рыгу і на рыжскі замак прыватнасці. Наша дарога з вакзала да гатэля і з гатэля да старога горада заўсёды пралягала праз гэты мост. Таму мы ўдосталь нацешыліся прыгажосці Даўгавы. Дарэчы, пра гатэль. Мы спыніліся ў брыдж-гатэлі за 2 кіламетры ад старой Рыгі. Скажам так, усё сціпла і даволі нядорага. У параўнанні з Даўгавпілсам тут адсутнічае тэлевізор, ды і ён не быў нам патрэбны. Уху-ху, а цяпер самае няпростае для мяне. Гэта расказаць вам аб старой Рызе. Хоць пускай відэашэраг пад музыку. Жартую, што ж пачну. Пасля таго, як мы наведалі сталіцу Латвіі, ужо цяжка ўявіць гэты горад без такіх культавых будынкаў, як дом Чарнагаловых, Домскі сабор, царквы святога Пятра, трох братоў або Рыжскага замка. Гэтыя славутасці назаўжды застануцца ў нашым сэрцы. Рыга цудоўная, Рыга фотагенічная. Нездарма ў 2014 годзе Рыга была культурнай сталіцай Еўропы. Гэта той горад, які прымусіць палюбіць з першага погляду. І ўсё гэта дзякуючы старой Рызе. А як не згадаць пра помнік брэменскім музыкантам? Да гэтых персанажаў дакрануліся, напэўна, усе турысты, якія прыязджалі сюды. Ой, ледь не забыўся сказаць пра Домскую плошчу. На ёй заўсёды праходзяць якія-небудзь выставы, а на момант нашага прыезду на гэтай плошчы размяшчаліся мядзведзі ўсіх нацыянальнасцяў. Для нас было абавязкам выявіць свайго роднага мішку. Казачная прыгажосць старой Рыгі чаруе. Вы нават не спрабуйце разабрацца ў хітрасплятеннях мноства вуліц цэнтра. Менавіта тут хочацца згубіцца. Менавіта тут.
У лабірынце вузкіх чароўных вулачак старога горада нам вельмі хацелася знайсці адну, вельмі важную вуліцу. Думаю, нас зразумеюць знатакі творчасці Артура Конан Дойля. Вуліца Яўніела, Рыджская Бейкер-стрыт. Менавіта на ёй здымалі савецкага Шерлока Холмса. Менавіта тут знаходзілася яго кватэра. Напэўна, варта трохі распавесці пра Рыджскую статую свабоды. Так, тут таксама ёсць статуя свабоды. Свабода ад чаго ці ад каго – рытарычнае пытанне. З прыходам савецкай улады статую хацелі знесці, але помнік удалося адстаяць, толькі памяняўшы яго ідэалагічную значнасць. 3 зоркі ў руках дзяўчыны сімвалізуюць 3 прыбалтыйскія краіны. Каля статуі знаходзіцца вежа з гадзінамі лайма, якая нагадвае пра тое, што было б нядрэнна кожнаму турысту набыць прадукцыю мясцовай кандытарскай фабрыкі. Цукеркі, шакаладкі, печыва, вафлі, зефір на любы смак. Таксама недалёку ад статуі свабоды знаходзіцца тэатр оперы і балета. Аддалёна нагадвае львоўскі оперны тэатр. Як не згадаць пра цэнтральны рынак? Тым больш ён знаходзіцца каля аўтавакзалу, так што усе, хто прыязджаюць сюды на аўтобусах, адразу ж яго заўважаюць. Гэтыя незвычайныя павільёны не проста павільёны, гэта ангары для дырыжабляў часоў Першай сусветнай вайны. Маецца ў Рызе частка савецкай спадчыны. Гэты будынак Акадэміі навук Латвіі. Вось такі від на яе з Маскоўскай вуліцы. Маскава С'ела, або ў народзе проста Маскачка, бедны і неспрыяльны раён Рыгі. Мы мелі смеласць прайсці па вуліцы пяшком, але назад мы вырашылі вярнуцца на трамваі. Так, гэты раён лепш глядзець з акна трамвая. Дарэчы, пра транспарт Рыгі. Калі набыць квіток у шапіку, то яго кошт 1 еўра 15 цэнтаў. Калі ў кіроўцы 2 еўра. На секунду уявіце, гэта 5 беларускіх рублёў. Калі захочаце купіць праездны на дзень, то яго кошт 5 еўра. Таму мы імкнуліся па Рызе перасоўвацца на сваіх дваіх. За дзень мы прайшлі 20 кіламетраў. Для павярхоўнага знаёмства з Рыгай нам хапіла 2 няпоўных дзён. Без сумнення, Рыга прыгажэй за Вільню. Яшчэ трохі рыжскай прыгажосці і будзем развітвацца. Наперадзе, па меншай меры, у нас яшчэ 7 гарадоў і 2 краіны, якія мы ўжо паспелі наведаць. А мы ўжо селі ў аўтобус і гатовыя адправіцца ў іншы горад. Угадаеце, які?